Евангелие паводле Лукі. Вучні Езуса расказалі пра тое, што здарылася ў дарозе, і як пазналі яго ў ламанні хлеба. Калі яны казалі пра гэта, сам Езус стаў сярод іх і сказаў ім: «Спакой вам!» Збянтэжаныя і напалоханыя яны думалі, што бачаць духа. Але ён сказаў ім: «Чаму разгубіліся? І чаму сумненні ўзніклі ў вашых сэрцах? Паглядзіце на мае рукі і ногі. Гэта я. Дакраніцеся да мяне і пераканайцеся. Дух не мае цела і касцей. Як бачыце, я іх маю». Пасля гэтых слоў ён паказаў ім рукі і ногі. А калі яны ад радасці яшчэ не верылі і дзівіліся, ён сказаў ім: «Ці маеце тут што з'есці?» Яны падалі яму кавалак печанай рыбы. Ён узяў і еў перад імі і сказаў ім: «Вось словы мае, сказаныя вам, калі я быў яшчэ з вамі, што павінна збыцца ўсё напісанае пра мяне у законе Маісея, у прарокаў і ў псальмах». Тады адкрыў іх розум, каб яны разумелі Пісанне, і сказаў ім: «Так напісана, што Месія павінен цярпець і ўваскрэснуць на трэці дзень з мёртвых. І ў ягонае імя павінна абвяшчацца пакаянне дзеля адпушчэння грахоў усім народам, пачынаючы ад Єрусалема. А вы сведкі гэтага».